Звонку будынак выглядаў як нейкая закінутая фабрыка. Ён быў зроблены ў асноўным з цэглы з некалькімі доўгімі комінамі, якія ў цяперашні час не адпампоўвалі дым. Яны, напэўна, не рабілі гэтага дзесяцігоддзямі. Вокны былі забітыя сажай, не даючы нікому, хто глядзеў праз іх, шансаў зазірнуць унутр ці вонкі. Мне не трэба было моцна думаць, чаму. Доктар правёў нас па пандусе праз масіўныя грузавыя дзверы. Яны былі адчыненыя, быццам чакалі гасцей. Мы прайшлі праз чорны ход і трапілі ў тое, што выглядала як зусім новая бальніца. Падлога была залітая эпаксіднай смалой. Сцены былі свежа пафарбаваны ў белы колер. На сцянах і падлозе былі светадыёдныя стужкі. Я паглядзеў на Стэфані. Яна нібы аналізавала кожны квадратны сантыметр гэтага месца. Яе вочы былі халоднымі і далёкімі.